Што адбываецца з радыё Свабода цяпер? Аўтарытарныя рэжымы і іх прапагандысты нас ужо пахавалі. Яны з вялікай радасцю ўспрынялі навіну пра тое, што прыпыненае фінансаванне радыё Свабода. Вот сегодня праздник у моих коллег на Арти, на Спутнике и прочее, потому что Трамп объявил о закрытии внезапно Радио Свободы и Голос Америки. Насамрэч, Дональд Трамп не заяўляў напрост аб закрыцці гэтых медыякампаніяў. Давайте патлумачым, як усё было. Увечары 14 сакавіка прэзідэнт ЗША падпісаў указ, накіраваны на скарачэнне 7 федэральных агенцтваў, у тым ліку агенцтва ЗША па глобальных медыя, па-ангельску USAGM. Яно курыруе радыё Свабода і іншыя дзяржаўныя медыярэсурсы на 50 мовах для аўдыторыі больш за 360 мільёнаў чалавек кожны тыдзень. Белорусские незалежные медиа под угрозой закрытия, потому что ЦРУ их больше не будет финансировать. Послушайте, пожалуйста. Насамрэч, яны не фінансаваліся ЦРУ. Гэта фантазіі прапагандыстаў. Радыё Свабода фінансуецца не ЦРУ, а Кангрэсам ЗША, то бок амерыканскім парламентам. Праз ЦРУ сапраўды праходзіла частка грошай, але не для свабоды, а для радыёвызвалення, папярэдніцы Свабоды. Гэта было 60 гадоў таму. Радыёвызвалення. Вы слухаеце голас сваіх суродзічаў беларусаў з вольнага свету. Вось, напрыклад, Лукашенко сустракаўся з былым кіраўніком ЦРУ і былым дзяржсакратаром ЗША Майком Помпео. Приятно вас видеть. Як я ўжо казаў, ЦРУ паўстагоддзя не фінансуе радыё Свабоду. Гэта робіць амерыканскі кангрэс. Ён ніколі ад гэтага не адмаўляўся, і нават цяпер. Сродкі на амерыканскае замежнае вяшчанне былі выдзелены і сёлета. Але на выходныя быў апублікаваны ліст агенцтва ЗША па глобальных медыя, якім гаварылася, што ухвалены кангрэсам грант, які фінансуе Свабоду, быў спынены. Ліст падпісала Кэрі Лейк, якая пазначыла сваю пасаду як старэйшы дарадца выканаўцаў абавязкаў генеральнага дырэктара агенцтва з паўнамоцтвамі, дэлегаванымі выканаўцам абавязкаў генеральнага дырэктара. Прэзідэнт і галоўны выканаўчы дырэктар радыё Свабода, радыё Свабодная Еўропа Стывен Капус сказаў, што адмена пагаднення аб гранце стане велізарным падарункам ворагам Амерыкі. Іранскія аяталы, кітайскія камуністычныя лідары і аўтакраты ў Маскве і Менску будуць святкаваць спыненне існавання РФРЛ, так па-ангельску гучыць назва нашай кампаніі, пасля 75 гадоў. Перамога нашых супернікаў зробіць іх мацнейшымі, а Амерыку слабейшай, сказаў Стывен Капус. І гэта ўсё ўжо пацвярджаецца фактамі. О «Голосе Америки» и «Радио Свободы». Не знаю, что там будет с ними по итогу. Они приостановили свою работу. Дай бог. Падмурак радыё Свабодная Еўропа, радыё Свабода – гэта наша рэдакцыйная незалежнасць. Яна замацаваная ў амерыканскіх законах і адлюстраваная ў нашай структуры кіравання. Нас кантралюе незалежная рада, і яна гарантуе, што мы палітычна непрадузятыя і не выконваем нейкія інструкцыі ўраду ЗША. Прапагандыстам складана паверыць, што мы існуем, каб быць грамадскім сродкам масавай інфармацыі ў тых краінах, дзе, на жаль, такіх СМІ няма, як у Беларусі. Мы даем голас тым, хто пазбаўлены голасу, асабліва прадстаўнікам грамадзянскай супольнасці там, дзе яны больш не маюць доступу да СМІ. Нам давяраюць у свеце больш за 70 гадоў. Вось так было ў Менску ў 2020 годзе. Пад пагрозай апынуліся і «Голас Амерыкі», і радыё Свабодная Азія. Як піша The Guardian, кітайскія дзяржаўныя СМІ радасна адрэагавалі на рашэнне скараціць дзяржаўнае фінансаванне згаданых медыаарганізацый. Так было на старонцы рупара камуністычнай партыі Кітая The Global Times. Beijing Daily, газета, якая кіруецца камуністычнай партыяй Кітая, таксама апублікавала калёнку, якой вітала скарачэнні. У падобным ключы рэагавалі і лукашэнкаўскія прапагандысты. Зачынены галоўны рупар ліберальнай экстрэмісцкай прапаганды. Так яны пісалі, звярніце, галоўны рупар. Але гэта даўно ніякі не сюрпрыз, такое іхнае стаўленне. Лёгка радыё Свабода не было ніколі. BBC, Свобода, Свободная Европа и так далее. Стримы эти. Беларуская аўдыторыя ацаніла нашу прафесійную працу. У весну і ўлетку 2020 года Свабода дасягнула піку сваёй папулярнасці. Жывыя відэастрымы Свабоды з перадвыбарчых пікетаў на YouTube глядзелі сотні тысяч чалавек.
А самыя папулярныя сягалі нават 100 тысяч аднамомантна. А вот азад пад'ехаў, сам бачу з іншага боку сінія мікрааўтобусы. І мы... Добрый день, подойдемте, А як вас зовут? Представьте вас. Паводле прыблізных падлікаў трансляцыі свабоды ўлетку 2020 году глядзелі ў кожнай трэцяй чацвёртай беларускай сям'і. Рэжым гэтага не дараваў. За кратамі апынуліся нашыя журналісты Ігор Лосік, Олег Груздзіловіч, Андрэй Кузнечык, а пазней і наш былы калега Ігор Карней. Двум удалося выйсці на волю, дзякуючы намаганням амерыканскай адміністрацыі, спачатку Джо Байдена, а пасля Дональда Трампа. Але за кратамі застаюцца Ігор Лосік і Ігор Карней. Але і да 2020 году Радыё Свабода не было проста. Нашае бюро ў Менску ніколі не мела афіцыйнай рэгістрацыі, а колькасць акрэдытацый для нашых журналістаў заўжды была жорстка абмежаваная. Нас часта не пускалі на афіцыйныя мерапрыемствы, адмаўлялі ў каментарах і інфармацыі. У 2020 годзе на нас пачалі паляваць сілавікі. Вось як выглядала нашае бюро ў Менску пасля нападу. І ўлады дагэтуль нас баяцца. Толькі летась супраць 1,5 дзясятка журналістаў свабоды рэжым Лукашэнкі распачаў завочныя крымінальныя справы. Апрача таго, зладзіў ператрусы і допыты сваякоў. Іншыя нацыянальныя рэдакцыі свабоды зачыняліся тады, калі было відавочна, што свабодзе слова ў гэтых краінах нічога не пагражае. Так было з чэшскай службай, з эстонскай, польскай і іншымі. Калі краіна далучалася да еўразвязу, НАТО, яна абавязалася паважаць правы чалавека. Патрэбы тады ў Радыё Свабода больш не было. У Беларусі ж цяпер іншая сітуацыя. Свабода патрэбная беларусам, каб супрацьстаяць расейскай і рэжымнай прапагандзе, а таксама русіфікацыі і паўзучай акупацыі з боку Расіі. Мы ўжо пачалі размовы з нашымі еўрапейскімі партнёрамі і калегамі, каб падтрымаць працу беларускай службы Радыё Свабода і захаваць каманду, якая яе робіць. Свабода апынулася ў самай складанай сітуацыі за 70 год свайго існавання. Але мы ўсё яшчэ тут для вас.